Карына. Для немцаў Мартин Лютер, які будзе перакладаць на нямецкую. Для англічан, напрыклад, Уільям Тиндейл. Скарына выдае Біблію спачатку кнігі Старога Запавету, ён пачаў псалтыра у Празе з 1517 по 19 год. 6 жніўня 1517 ён выдаў першую кнігу па-беларуску. Далей працягвае справу ён едзе ў Вільню, сталіцу ВКЛ, і выдае апостал. Вось апостал, гэта кнігі Новага Запавету на беларускай мове. І тое, што ён зрабіў, заклала падмурак рэфармацыі, адраджэння, навяртання да стандартаў Евангелія, таго, што кожны чалавек можа звярнуцца да Бога, таго, што все сферы жыцця мусяць быць асветлены Евангеліем. Яны вось тут прадстаўлены такой незвычайнай шасцібаковай кніжыцы. Вось Саламон будуе храм. Это все вручную? Гэта гравіравалася на дрэве, а пазней адбівалася на станках. На станках пракатных гравюры і буквіцы, а на станках прессавальных літары. Маскавіцкая — гэта руская в сённяшнім разуменні. Тады называлася маскавіцкая, таму што было вялікае княства Масквы і яго знак, сімвал перамогі святла над цемрай, дабра над злом, навукі над невуцтвам. Сонейка выходзіць за месяца, дзень перамагае ноч. Па-нямецку. А справу Скарыны працягнуў Мікалай Радзівіл-Чорны Цяпінскі. Ён выдаў Евангелие па-беларуску 450 год таму. Евангелие Васіля Цяпінскага 1000 царкоўна-славянская праваслаўнай царкве. І толькі праз 350 год вы, беларусы, зноў займелі Слова Божае народнай мове. Падыходзьце бліжэй.